Наша галоўная задача гэта праінфармаваць пра сітуацыю з беларускімі кнігамі, расказаць пра гэта, таму што вельмі часта мы, апынаючыся ў ценю падзеяў у рэгіёне, выпадаем з інфармацыйнай павесткі, і людзі папросту не ведаюць, што сапраўды ў Беларусі забараняюць кнігі, і галоўнае, за што іх забараняюць, што можа стаць прычынай забароны. А з іншага боку, наша сітуацыя не унікальная, таму што і ў іншых краінах кнігі забараняюцца, і тут мы можам дзяліцца досведам, мы можам абменьвацца гэтым досведам, абменьвацца з нашымі калегамі інфармацыяй пра тое, што становіцца падставай. In Cuba, since 1959, there have been many banned books, and really too many to count. Banned books include books or texts written by Cubans in the country that do not pass the approval of the government. Either they're critical of the government or of any of the political or social institutions or norms of the communist government. So if a book is written about Cuba, whether it's history or whether it's about music or things like that that are written outside of Cuba, that is also banned. That cannot flow freely into the country. That cannot be sold in the country or purchased. And also foreign authors who are not Cuban but who maybe are critical of the Cuban regime, those books cannot enter the country, cannot be purchased or circulated freely. W Polsce mało mówimy o tym, chociaż niektórzy z nas pamiętają jeszcze czasy, kiedy literatura była zakazana przez cały okres, właściwie drugą połowę XX wieku. A jeszcze więcej książek było ocenzurowanych, wynoszonych i zakazywanych w bibliotekach, drukowanych potajemnie i przemycanych. Chcemy opowiedzieć o tym, że to się dzieje wciąż i to się dzieje w wielu krajach na świecie, więc dlatego ta akcja, która zaczęła się w połowie 2025 roku, ale właściwie powinna trwać, dopóki ostatnie zakazy na świecie nie będą zniesione. Гісторыя забароны беларускіх кніг гэта гісторыя практычна 2 стагоддзяў забароны, калі мы, будучы часткай іншых дзяржаваў, расійскай імперыі, Савецкага Саюза, цяпер у нас фармальна незалежная дзяржава, але пры гэтым гэтая дзяржава рэалізуе шмат у чым прарасійскую палітыку, пад што перапісваюцца падручнікі па гісторыі і праз што трапляюць пад забарону кнігі на гістарычныя тэмы. Не толькі на гістарычныя, гэта, безумоўна, кнігі пра нацыянальную культуру, пра гэта літаратура мастацкая, якая выбірае сваю тэму і сённяшнія падзеі. Пад забарону трапляюць пытанні ЛГБТК+, калі яны закранаюцца ў кнізе. My name is Jenny Boylan. I'm the president of PEN America, and I'm the author of 19 books, 3 of which now have been banned. So I'm transgender. I had a book that was called Good Boy. It's a book about dogs, but it's also a book about the person who owned the dogs, which is me. And I guess the Secretary of Defense of the United States decided that having young people hear about a young transgender woman who owned all these dogs would be dangerous for the minds of our young soldiers and sailors. Выдзяляюць некалькі спісаў забароны кніг. Першы гэта спіс так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў, ён знаходзіцца публічна. Гэтыя кнігі трапляюць пасля рашэння судоў. Рашэнне судоў прыймаецца на падставе заключэнняў спецыяльных камісій. Насамрэч, у гэтых заключэннях няма такой дакладнай матывацыі, чаму тая ці іншая кніга з'яўляецца экстрэмісцкімі матэрыяламі, якія у ёй ёсць прызнакі, каб гэтая кніга з'яўлялася менавіта экстрэмісцкімі матэрыяламі. Але трапленне ў гэты спіс нясе даволі істотныя падставы ўжо для выдаўцоў, для кніжных крамаў і для чытачоў. То бок гэта адміністрацыйная адказнасць. У сваёй бягучай дзейнасці мы проста, калі такая кніга выклікае цікавасць, мы папярэджваем пакупнікоў, патэнцыйных чытачоў, што вось гэтую кнігу ў Беларусь весці непажадана. Чалавек з Кобрына атрымаў
10 сотняў арышту за тое, што ён меў дома кнігу, якая ўваходзіла ў экстрэмісцкі спіс, і яна стаяла проста на адкрытай паліцы. І гэтага было дастаткова, каб суд палічыў, што ён захоўвае гэтыя экстрэмісцкія матэрыялы і таксама іх распаўсюджвае, як мінімум у межах сваёй сям'і. Тут вельмі важна згадаць гісторыю сталінскіх забаронаў, калі была выбраная 431 пазіцыя кніг, якія павінны былі быць спаленыя. Гэтую працу па даследаванні гэтага зрабіў Александр Лукашук, і кніга даступная на камунікаце. І толькі калі я кажу пра 431 пазіцыю, я не кажу пра 431 кнігу. Кніг там больш, таму што некаторыя пазіцыі выглядалі, напрыклад, так. Максім Гарэцкі, усе кнігі. Гэта была фармальна адна пазіцыя, але зразумела, што кнігі ўсе аўтарства Гарэцкага траплялі пад забарону, пад фактычна спаленне. Другой спіс гэта так званыя кнігі, якія могуць нанесці шкоду інтарэсам, нацыянальным інтарэсам Рэспублікі Беларусь. Гэты такі больш новы спіс, ён таксама з'яўляецца публічным, і ў ім уже колькасць кніг, па сутнасці, большая, чым у першым спісе. Гэта не судебны парадак, гэта парадак, які паўстае на падставе заключэння той самай спецыяльнай камісіі. Мы дакладна не ведаем, як праходзіць там унутры працэдура, яна непразрыстая, немагчыма, па сутнасці, абскардзіць гэтае рашэнне патраплення ў спіс, і мы бачым, што ў спісе ўжо ёсць сусветныя такія прызнаныя бестселлеры, якім чынам яны туды трапляюць і якім чынам яны могуць нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам Беларусі, ёсць вялікае пытанне. За нядаўнім часам вельмі пашырыўся спіс замежных кніг. Некалькі пазіцый з гэтага спісу мяне вельмі цікавіць. Я вельмі б хацеў бы імі заняцца і перакласці на беларускую мову. Это и Дэвид Митчелл, английский письменник. Это и Фредерик Бакман, шведский письменник. Донна Тарт, что он Донна Тарт пошкодила уже, дорогу перебегла. I think what is happening with the books of Fredrik Beckman, it's quite typical actually, because we don't know the exact reason why a book is being banned. It's not like we get a manual with the correct description, but we could assume that it has to do with same-sex relations, for example, or that a book includes violence. But the thing that we also know is that lists of books that could or should be banned are, shared between dictatorships. So the fact that Fredrik Beckman is banned in Russia could be reason enough for Belarusian authorities to actually ban him in Belarus. Але гэта знак пашаны, знак якасці. Значыцца, кніга не пакінула нашы органы абыякавымі. Значыцца, яны маюць пэўную мастацкую баявую вартасць. Some people think it's a badge of honor to have your book banned. Some people think it brings you publicity. That's silly. No author wants to lose readers. No author wants to be considered shameful by the people who run your country. І трэці спіс гэта не публічны спіс, гэта кнігі, якія па сутнасці не знаходзяцца ні ў першым, ні ў другім спісе, але яны вынімаюцца з кніжных паліц, яны таксама не дапускаюцца ў бібліятэкі, яны вынімаюцца са школьных, з універсітэцкіх праграмаў. Гэта такі кропкавы метад вынімання асобных кніг, асобных аўтараў. 100 год таму у турме Браніслаў Тарашкевіч зрабіў пераклад Ільяды. Нам вядомыя толькі 2 часткі гэтага пераклада. І вядома таксама, што ўвесь тэкст перакладу быў у яго канфіскаваны. І цяпер мы не ведаем, дзе гэты рукапіс, ці ён знішчаны, ці ён застаўся дзесьці ў закрытых архівах. Гэта гісторыя паказальная менавіта тым, што гэты тэкст не з'яўляецца палітычным. Гэта тэкст, які культавы тэкст сусветнай культуры, які павінен быць даступны ў кожнай культуры, ў кожнай мове. Вось жа якія прычыны канфіскоўваць гэты тэкст, апрача той, каб запаволіць развіццё беларускай мовы, запаволіць развіццё беларускай літаратуры, узбагачэнне беларускай культуры, я не бачу іншых прычын. I think by focusing on a specific work, you look at the context of that book being banned. That gives you the possibility to understand
what is happening in a certain country, what was happening in a certain moment in time, and that becomes a bridge into a wider discussion on what is happening, the challenges we are facing when it comes to freedom of speech. Калі мы кажам пра наступствы, то першую чаргу тое, што можа не адзначаецца афіцыйна, то гэтыя нормы і гэтая практыка адвольнай забароны кніг, яна ўплывае на тое, што парушаецца канстытуцыйнае права грамадзян на удзел у культурным жыцці. Dostęp do literatury, nieograniczony dostęp do literatury jest jednym z podstawowych praw człowieka. Każdego, w każdym wieku, w każdym kraju, czytającego w każdym z języków istniejących na naszej planecie. Everyone's right to read is actually at the core of some kind of democratic resistance. And to fight for that right globally, I think we have made quite a lot of progress using the Banned Books Week for this purpose. Banning books in any culture has a deep impact in culture in the country, because the country's culture is not only what the government says, right? The culture is organic. It comes from the bottom up. It comes from the people, and it develops over time. And sometimes it has influences from even the outside world that is not related to that culture. If you think of democracy itself, it's not, organic from different places. It came from Greece, and then it spread in different ways and developed over centuries. So those writings are really universal. And if you have a government like Belarus or Cuba or many others that ban these books, you limit the vision of that society. А насамрэч ідзе барацьба супраць разнастайнасці, супраць свабоднага выражэння сваіх поглядаў. Вось чым яны змагаюцца. To have my book banned, it hurts my heart, because it says that the things that I imagine are wrong, and they're not wrong. There's nothing more powerful than the imagination. I guess that's an encouraging part, because they can ban your books, but they can't. We can write them faster than they can ban them. Нават калі мы гаворым пра 3 спісы умоўныя, 2 афіцыйныя, 1 нефармальны, то гэта не вычарпальная сітуацыя рэпрэсій супраць беларускай кнігі. Мы не гаворым вычарпальна пра гэтую тэму. Кнігі, якія пісаліся ў турме, якія сёння не могуць пісацца ў турме, альбо калі яны пішуцца, гэтыя рукапісы таксама знішчаюцца, альбо калі чалавек піша гэтую кнігу і дасылае яе часткі ў лістах да сваіх сваякоў, а зноў-такі мы маем несправядлівае абмежаванне, што толькі для сваякоў могуць заходзіць лісты ад палітвязняў. Гэтыя лісты вельмі часта не дасягаюць сваіх адрасатаў. То бок мы маем сітуацыю, калі мы зноў жа губляем недзе там у недрах цэнзуры, невідавочна, без ніякага следу, калі пра канфіскацыю рукапіса Браніслава Тарашкевіча мы ведаем, то вось пра гэтыя знікненні лістоў з часткамі тэкстаў, якія павінны быць часткай нашай культуры, мы нават не ведаем. Калі мы кажам пра тэрміны экстрэмізм, шкода нацыянальнай бяспекі, то выкарыстанне і тлумачэнне гэтых тэрмінаў на практыцы ажыццяўляецца вельмі шырока і неабгрунтавана шырока. І у забарону падпадаюць кнігі, якія проста не супадаюць ідэалагічна, або кнігі, якія гістарычна паказваюць іншы свет, то гэта барацьба з іншадумствам, но ніяк не забеспячэнне нацыянальнай бяспекі. Безумоўна, такі статус уплывае на тое, што людзі будуць баяцца браць у рукі такія кнігі на тэрыторыі Беларусі. Это значыцца, што культура як з'ява заганяецца далей у падполле. Нічога гэтага добрага няма, таму што галоўная перадумова для культурнага развіцця – гэта свабода, свабода самавыражэння. My heart goes out to everyone in Belarus, including those authors who cannot go back to their home because they are now considered too dangerous to live in their own land.
Jestem osobą czytającą i wiem, jak ważne jest czytanie, jak ważna jest literatura i jak budująca potrafi być. Literatura jest właściwie tą częścią naszego życia społecznego i tą częścią człowieczeństwa, która nas tworzy, otwiera na drugiego człowieka i właściwie jest podstawą demokracji. Bez wolnego słowa, bez wolnego dostępu do literatury nie mamy właściwie prawa do mówienia o demokratycznym społeczeństwie. Калі я гляджу на гісторыю забароны кніг беларускіх і разумею, што вось нягледзячы на ўсе гэтыя неспрыяльныя ўмовы, амаль 200 год забаронаў існавання ў чужых дзяржавах, калі наша ідэнтычнасць знішчаецца, ігнаруецца, не бачыцца, калі мы па-ранейшаму можам выдаваць кнігі, можам рабіць пераклады, можам развіваць культуру, гэта наша вялікая агромная заслуга, і мы павінны насамрэч быць ганарыцца сабой. Мы павінны любіць сябе за гэта ў тым ліку, таму што мы жывем, нягледзячы вось на всю гэтую неспрыяльную сітуацыю не толькі апошніх 5 год.